1, 2, 3, 4, 5. Прыём. Сёння 24 сакавіка 2074 года. Калі мяне хтосьці чуе, я ведаю, мяне дакладна нехта чуе, і я спадзяюся, разумее маю мову. Бо я апошні чалавек на планеце Зямля, які размаўляе па-беларуску. Раніцай і ўвечары я выхаджу ў эфір на гэтай частаце. Падайце мне хоць які-небудзь знак, каб ведаць, што ўсё гэта недарэмна. Я цярплівы. Куды мне спяшацца? Божа, як я змарыўся кожны дзень на працягу ўсяго часу з таго самага моманту. А зрэшты, слухай і разумей, мой удзячны слухач. Я спадзяюся, ты існуеш. Мой сябар, я пачынаю свой расказ. Я не ведаю, з чаго ўсё пачалося. Магчыма, мы проста сталі забываць родную беларускую мову. Некаторым яна здавалася смешнай, вясковай. З дзяцінства мы перасталі яе вывучаць, бо так прасцей. Да і для чаго выдзяляць грошы на падтрымку і развіццё мовы, на якой мала хто размаўляе, а яшчэ менш хто думае. Беларускае слова пылілася на паліцах кнігарняў. Нас пазбавілі языка, і мы сталі нямымі. Нам больш няма чаго данесці гэтаму свету. І мы змоклі. Назаўжды. Як мяне зразумелі? Канец сувязі. Всем привет, с вами я, Максим. Сегодня я выполнил челлендж под названием Dead Language Challenge, в котором нужно записать видео на уже мертвом языке. А сейчас я хочу передать эту эстафету